Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і павінен вам сказаць, сёння адмысловая падзея увогуле ў жыцці Еўрарады, таму што упершыню у нашай студыі жыўцом магістарка эканомікі, экспертка ў сферы дзяржаўнага кіравання і міжнароднага развіцця, ну і таксама будучая, я так спадзяюся, дэлегатка координацыйнай рады Аліса Рыжыченко. Добрый день, спадарыня Аліса. Вітаю, Зміцер, вітаю, гледачы. Ну что ж, я не сказаў яшчэ про тое, што яна ўсё ж таки у нас прадстаўніца по пытаннях эканомікі і фінансах аб'яднанага пераходнага кабінета, але гэта і так нашим сталым гледачам вядома. Тым больш, што зараз мы как бы с эканомікі, відаць, і пачнем. Хаця тэму координацыйнай рады выбараў таксама не зможам не закрануць, карыстаючыся тым, што спадарыня Аліса упершыню тут жыўцом і не зможа нам штосьці там вот задвинуць такое, мы ее тут же по вачах раскусим. Але, спадарыня Аліса, давайте пачнем с эканомікі, давайте пачнем, можа быть, з далёкіх ад нас нібыта здавалася падзеяў. Это вайна ў Іране, гэта, ну, яна нібыта ўжо там трошку суцішылася, нібыта ўжо, як Трамп заяўляе, перамір'е заключанае, хаця до гэтага часу не зразумела, што ж там с Армузскім пралівам адбываецца, могуць суды хадзіць ці не могуць танкеры нафту правозіць, колькі гэта будзе каштаваць, наколькі гэта бяспечна і гэтак далей. Ну і здавалася б, а пры чым тут Беларусь і беларуская эканоміка, і тым больш кошты на нафту, як для беларускіх НПЗ, так і па выніку бензіна для беларускіх аўтамабілістаў, бо как бы расійская нафта ў Беларусі не праз Армузскі праліў пастаўляецца. Але ўсё ж такі, як гэтыя падзеі ўплываюць на беларускую эканоміку? Ну так, яны ўплываюць, але ускосна. Насамрэч, мы не покупаем нафту праз Армузскі праліў, яна ідзе з Расіі, але беларусы ўжо адчуваюць гэтыя наступствы. Паліва стала ўжо даражэй з пачатку красавіка, і гэта першыя крокі, якія будуць адчуваць беларусы, таму што калі мы гаворым пра тое, што нафта даражэй, адбываецца рост коштаў на нафту ў ўсім свеце, тады лагічнае наступства, што даражэюць усе кошты на ўсе тавары імпартныя. Таму што лагістыка, яна закладаная ў сабекошт кожнага тавара. І таму ўсё, што мы закупаем імпартам з іншых краін, гэта будзе ўсё каштаваць даражэй для Беларусі. І насамрэч для спажыўцоў беларускіх, для простых беларусаў. Таксама гэта датычыцца не толькі паліва, але і транспартных паслуг. Таму, калі мы гаворым пра харчовыя тавары, якія таксама производзяцца у Беларусі, але яны давозяцца кудысьці фурамі, гэта таксама датычыцца гэтых тавараў, і кошты на гэтыя тавары будуць таксама даражэць. Але беларусы не будуць адчуваць гэта адразу сёння ці на наступным тыдні. Гэта прыйдзе там праз месяц, праз полторы месяцы, але гэта будзе вельмі адчувальна. Тым больш зараз так, нейкая перамір'я наступіла, але мы не ведаем, што будзе адбывацца далей. Усё ж там бомбят, і гэта такі сур'ёзны прэцэдэнт у геапалітычны фактор, які будзе ўлічвацца потым заўсёды. Таму што калі мы гаворым пра лагістычныя пуці праз Армузскі праліў, раней каштавала гэта умоўна там некалькі там тысяч, сотен тысяч страхоўка за тонну груза, за тонну нафты. Але зараз, улічваючы гэты геапалітычны фактор, кошт на страхавыя паслугі будзе даўжэй. Будзе перамір'я ці не будзе. Але гэтыя кошты застануцца высокімі, таму што ўжо ёсць прэцэдэнт, і мы не ведаем, і не ведаюць іншыя краіны, што можа адбывацца ў наступным месяцы, праз год і гэтак далей. Таму гэта будзе паўплываць і на кошты на нафту, і на лагістычныя кошты, і на кошты страхавання лагістычных грузаў. Таму гэта будзе паўплываць на ўсе тавары і на сабекошт усіх тавараў, і гэта непасрэдна будзе паўплываць на Беларусь. Ну і, канешне, калі мы атрымліваем імпартныя тавары даражэй, чым раней, гэта інфляцыя ўнутры краіны.
Некалькі момантаў я прачытаў такую думку ад экспертаў, што як это было сфармулявана, час танных энергарэсурсаў больш не вернецца. То бок, умоўна кажучы, $60 за барэль нафты расійскай, ну, умоўна расійскай, гэтай катэгорыі больш нам как бы не свеціць вяртанне такое. Ну, хутчэй за ўсё так, таму што з аднаго боку мы маем крызіс у Армунскім праліве, з іншага боку мы маем санкцыі ў дачыненні расійскай нафты, але каб не дапускаць гэты крызіс сусветны з энергакрызіс, хутчэй за ўсё гэтыя санкцыі будуць паслабляцца. Гэта дрэнна, насамрэч. Гэта не значыць, што Расія зараз будзе получаць шмат грошай. Вот я акурат і хацеў спытаць, колькі Расія на гэтым заробіць. Яна заробіць, канешне. Гэта вялікая розніца, калі ты атрымоўваеш, напрыклад, $60 ці $90 за барэль нафты сваей. Але насамрэч тут шмат пытанняў, таму што калі нафта будзе ісці ўсё ж і будуць існаваць санкцыі, іншыя краіны, яны не будуць закрываць вочы на гэтыя санкцыі. Лепш купіць даражэй нафту, але не папасць пад амерыканскія санкцыі. Таксама зараз мы убачым тэндэнцыю ў еўразвязі ў тым ліку, калі будзе разгортвацца больш напрамкі на возобновляемыя істочнікі энергії і таксама атамная энергія. Таму што сёння мы бачым ужо ў Амерыкі гэтыя тэндэнцыі. Шмат якія карпорацыі строяць для сябе атамныя станцыі, таму што тэхналагічнае развіццё ідзе семімільнымі крокамі, і энергетычны рынок і энергетычная інфраструктура, яна не паспявае за тэхналагічным развіццём. І тое ж самае будзе адбывацца ў Еўропе. Еўропе прыйдзецца, яны будуць вымушаны вяртацца да атамнай энергетыкі, таму ж каб не быць залежнымі ад расійскай нафты, але пры гэтым дазваляць, каб іх прамысловасць працавала і тэхналогіі таксама развіваліся. Я, можа быць, коротко тут трошечку ў бок, але па гэтай жа энергетычнай тэме. Сёння раніцай прачытаў такую страшылку ад выдання «Кар'ера де ля-Сера». Яны пішуць пра тое, што ўсе авіяпералёты ў свеце могуць спыніцца ўжо праз 10 дзён, што і гэта будзе катастрофа, таму што паліва засталося толькі на такі тэрмін. Наколькі гэта рэальна? Я не ведаю, колькі засталося паліва для летакоў, але так, насамрэч, што зараз адбываецца в Армунскім праліве, ці будзе ён адчынены, колькі будзе каштаваць транзіт праз гэты Армунскі праліў. Мы бачылі гэтыя прапановы ад Ірана да США, там таксама яны маюць права усталёўваць любыя кошты за гэты транзіт, таму гэта так, вельмі цікава, што будзе адбывацца, і я не думаю, што не стане паліва для летакоў, але мы ўжо бачым, як шмат якія авіякампаніі усталявалі больш вышэй кошты за квіткі. Таму гэта будзе тэндэнцыя далей працягвацца. Да, то бок рост коштаў, інфляцыя і ўсё вось гэта. Я вярнуся да тэмы роста коштаў і інфляцыі. Вы азначылі, што ўсё ж такі там у Беларусі прыходзяць імпартныя тавары, яны будуць даражэйшыя за ўсіх гэтых затратаў, як пачынаючы энерганосьпітаў, працягваючы лагістыкай. Але мы ж кажам пра тое, што Беларусь фактычна гандлёвы асноўны партнёр, наколькі там на 90, не на 90, на колькі процентаў Расія, якія там асабліва выдаткі, і тавараў замежных у Беларусь таксама за санкцыі абмежаваная колькасць уваходзіць. То бок гэта ўсё адно неяк абмежавана ўплывае, ці ўсё ж таки перабольшва ім зараз пагрозу таго, што вось гэтыя сусветныя нейкія росты коштаў паўплываюць на наш вот гэты закрыты, ну, у пэўным сэнсе, конечно, закрыты беларуска-расійскі вот этот эканамічны гандлёвы пузыр.
Ну так, з аднаго боку, Расія наш гандлёвы партнёр, асноўны. Але мы імпартуем шмат якіх тавараў, асабіста спажывецкіх тавараў, напрыклад, з Еўразвязу, з Польшы, з Літвы таксама. І гэта ўсё будзе имець наступства на коштах унутры краіны. Акрамя таго, у Расіі ёсць таксама крызіс энергетычны, таму што бомбяць іх нафтавыя перапрацоўчыя заводы. І гэта таксама адбываецца на коштах на лагістыкі і на нафце і гэтак далей. І ўсё гэта, то есть з аднаго боку у Еўразвязе будуць даражыць кошты, з іншага боку, у Расіі мы наогул не ведаем, што будзе адбывацца, таму што літаральна пару дзён таму была навіна, што Расія увела нейкія абмежаванні для 15 прадпрыемстваў беларускіх, якія производят харчовыя тавары. Гэта і малочная прадукцыя, і мясная, і гэтак далей. То есть, што там унутры краіны адбываецца, і якія ў них інтарэсы унутры краіны ў Расіі, я маю на ўвазе. Ці будуць яны стымуляваць далей пакупаць і нарошваць імпорт з Беларусі, ці наадварот, яны будуць стымуляваць унутраныя спажывецкія тэндэнцыі, замест таго, каб пакупаць у Беларусі нешта. Таму тут двубокая сітуацыя, калі мы можам мець крызіс і з аднаго боку, і з іншага боку. Вы сказали про тое, что ўсё ж таки лепш набыць, разважаюць пакупнікі нафты, лепш набыць даражэй, але без пагрозы потрапіць па-за амерыканскія санкцыі. Ось з вами незгодны глядач под нікам Александр. Ён піша: Юралс на сёння $120 за баррель. Все хотят купить российскую нафту с премией у $20, тому что іншай можа хутка і не быць зусім. Экспорт России 3,5 мільёна баррелей на максімуме. Зараз мы бачым тэндэнцыі, гэта валатыльнасць. Гэта такі крызіс кароткатэрміновы на рынке энергетычным. Так, калі будзе гэта перемір'е, насамрэч не перемір'ем, а нешта будзе адбывацца далей, будзе закрыт Армудскі праліў, і гэта будзе працягвацца месяц ці больш, тады мы можам казаць пра вялікі энергетычны крызіс і пагрозу таго, што насамрэч здымуць санкцыі з Расіі, і усе будуць пакупаць гэтую нафту. Але зараз гэта паніка на Титанике. Таму так, кампаніі пытаюцца купіць нафту, каб былі запасы, каб не было нейкага крызіса такого кароткатэрміновага, калі летакам няма паліва, каб летець кудысьці. Таму гэта кароткатэрміновая тэндэнцыя. Я спадзяюся, што гэта будзе вельмі кароткі час і потым пройдзе. Як толькі будзе разуменне, што адбываецца ў Армудскім праліве, ці будзе ён адкрыт, адчынены, і колькі будзе каштаваць транзіт праз гэты Армудскі праліў. Вось, дарэчы, вы сказалі пра адмену амерыканскіх санкцый, і сапраўды зараз вось такі дзіўны падыход у пэўных пытаннях у адміністрацыі Трампа да урэгулявання розных пытанняў мы бачым на прыкладзе Беларусі. Знятыя санкцыі з Беларуськалія, да прыкладу, знятыя санкцыі з Белаві за сваіх, з аднаго боку, дзеля вызвалення палітвязняў, з другого боку, за нейкіх сваіх, магчыма, эканамічных інтарэсаў. Ці можам пайсці далей? Возьмуць і здымуць амерыканскія, прынамсі, санкцыі з расійскай нафты. Но тут іншая справа, таму што Дональд Трамп ужо казаў у Твиттері, ці дзе ён напісаў, што купляйце нашу нафту. Яны канкурэнты, таму не. Тут не будзе цікава здымаць санкцыі па гэтай прычыне, таму што яны канкурэнты, і Амерыка сама можа прадаваць нафту. Іншая справа, што калі будзе давіць увесь свет і будзе нейкая адбывацца
ну зусім дрэнныя рэчы на рынках, гэта валацільнасць, калі на бліжэйшы круг дачынення да Трампа будзе ціраць грошы свае, тады можа быць нейкія такія справы адбывацца, калі Трамп будзе делаць нейкія заявы, што надо здымаць санкцыі з расійскай нафты і гэтак далей, што гэта збалансуе энергетычны рынок. Але я спадзяюся, што гэтага не будзе. Пытанне ад вожыка патрыёта. Ці можа рост кошту на нафту згуляць для рэжыма адмоўную ролю, калі нам падвысяць тарыфы на нафту? Ведаеце, што у меня ўжо запытывалі гэтае пытанне, але крыху інакш. Зараз у Беларусі няма магчымасцей, каб нешта адыграць ці выйграць ад вонкага крызісу. Тут больш рэч ідзе пра тое, як выжыць. Таму што па-першае, мы павінны разумець, што калі закрыты Армудскі праліў, праз які ідзе весь экспарт, які ідзе нафтапрадуктаў, якая экспартуе Беларусь у Арабскія Эміраты, яна ідзе праз Армудскі праліў. І гэта больш за 3,5 мільярда даляраў сума. І гэта вялікая праблема для Беларусі. Таму тут Кто тут можа выйграць ад гэтай сітуацыі? Ну, тут вялікае пытанне, точно не Лукашенко. Таму... Ну, а ударыць эта сітуацыя па рэжыму можа? Ну, ударыць па рэжыму. Канешне, яна ударыць па рэжыму, таму што ўсе себекошты будуць даражэй. Уся прамысловасць будзе даражэй. На чым зарабляць? То есть яны нешта производзяць, напрыклад, снарады для расійскага ВПК, але яны выкарыстоўваюць энергію для таго, каб нешта производзіць. І гэтак далей. Усе прадпрыемства, яны нуждаюцца ў энергазатратах, у энергарэсурсах. І таму усе прадпрыемства, себекошт гэтага прадпрыемства будзе даражэй. Канешне, гэта удар па рэжыму, таму што ён будзе зарабляць менш. У гэтым выпадку. А вось, дарэчы, калі браць шараговых людзей, аўтамабілістаў, калі браць на прыкладзе Польшчы, то калі пачаўся гэты рост спачатку на нафту, адпаведна потым на паліва, на бензін аўтамабільны, то ўрад прыняў рашэнне знізіць акцызы, каб не быў такі рост, можа быць, нават троху панізіўся кошт, які там падскочыў адразу, потым дзеля з-за вот этого зніжэння ўзроўня акцызаў ён быў паніжаны. У Беларусі рэжым пойдзе на такія ж крокі? Ведаеце, я больш скажу, толькі ў Польшы такія адбываюцца меры, таму што, напрыклад, у Аўстрыі усе у вялікім жахе ад коштаў на паліва. І ніхто не паніжаў акцызы, на жаль. І я думаю, я упэўнена, што Лукашенко не будзе гэта рабіць, і беларускія чыноўнікі таксама гэта не будуць рабіць. Мы бачым, што яны ціраюць грошы на вонкавых рынках, то есть Армудскі праліў закрыт, экспорт, які ідзе праз Арабскія Эміраты, таксама не ідзе, яны там нешта страцілі, і гэта ўсё пераклалі на беларускіх спажыўцоў, паднялі кошт на паліва ў Беларусі, каб атрымаць тыя грошы, якія яны не атрымалі на вонкавым рынке. Гэта ж так працуе. Для беларусаў ніхто, на жаль, не будзе рабіць сёння ў Беларусі. У гэтай сітуацыі, вось вы акурат такі сказалі, што ізноўку вяртаецца да актуальнасці тэма не толькі зялёнай энергетыкі, але і атамнай энергетыкі. То атрымліваецца, рэжым правільна зрабіў, што атамную станцыю пабудаваў, і ўжо трэці энергаблок плануюць пабудаваць таксама? Ну, слухайце, на мой погляд, і гэта мае думкі, гэта не дрэнна, што ў нас ёсць атамная станцыя. І я за тое, каб будавалі яшчэ адзін рэактар, але тут шмат пытанняў. Першае пытанне, самае галоўнае, гэта бяспека, бяспека эксплуатацыі гэтай станцыі. Другое пытанне,
хто лічыў гэты праект. Таму што тыя грошы, якія каштавала гэтая станцыя, насамрэч мы маглі, напрыклад, будаваць станцыю праз іншую краіну, праз іншую кампанію, не Росатом, і гэта б каштавала танней. Але крэдыт у 10 мільярдаў придется аддаваць беларусам. І тут шмат пытанняў, і зараз адбываецца наступнае. У нас ёсць атамная станцыя, гэта адпавядае глобальным тэндэнцыям тэхналагічнага развіцця ў сусвеце, таму што будзе расці вельмі патрабленне энергетычных рэсурсаў, і атамная станцыя, яна дапаможа справіцца з гэтай праблемай. Але тая станцыя і ў тых умовах, у якіх яна была пабудавана ў Беларусі, гэта насамрэч большае паглыбенне і залежнасць ад Расіі, таму што Росатом будзе тэхналагічна аказваць сервіс абсталявання на станцыі. Таксама Расія дае паліва для станцыі, і яшчэ неабходна аддаваць велізарны крэдыт. Таму тут шмат пытанняў, але наогул атамная станцыя, што яна ёсць у Беларусі, гэта добра, але гэта павінен быць аўдыт, які пацвердзіць, што яе бяспечна эксплуатаваць. Ну, это яшчэ без уліку таго, што, можа быць, Расія і месца, якое было абрано для пабудавання гэтай станцыі, гэта адмыслова будавалася і як у тым ліку нейкі такі небяспечна ваенны аб'ект, які можа несці пагрозу той же самай Літве. Мабыць, не магу тут нічога казаць. Ну, перш за ўсё, яна будавалася, каб экспартаваць электраэнергію з гэтай станцыі, але тут пытанне, і чаму зараз мы не бачым, што яна выкарыстоўваецца на полную моц, таму што няма інфраструктуры. І пад гэта быў падпісаны ў 25-м годзе адзін энергетычны рынок паміж Беларусю і Расіяй у рамках беларуска-расійскай дзяржавы. І адпаведна таму гэтаму дагавору Расія мае магчымасць выбудоўваць інфраструктуру, і гэта інфраструктура будзе належаць Расіі, а не Беларусі. І вот гэта вельмі дрэнныя вещи, калі мы заўсёды ведаем, што прыватызацыя ці нешта яшчэ, ліберальная эканоміка, але інфраструктура лепш за ўсё должна заставацца ў дзяржавы. І так працуюць усе еўрапейскія краіны. Але што будзе адбывацца ў Беларусі, хто будзе будаваць гэту інфраструктуру, каб электраэнергія са станцыі шла да спажыўцоў, да беларусаў простых, каб яны атрымоўвалі танней электраэнергію, гэта вялікае пытанне, хто будзе гэта рабіць і каму гэта будзе належаць, і што будзе потым адбывацца, хто будзе наш шантажыраваць гэтай інфраструктурай. Я вярнуся да вашых словаў пра тое, што гэтая ўся сітуацыя з ростам коштаў на нафту, энерганосьбіты паўплывае на кошт вытворчасці. Тыя ж самыя вы сказалі снарады для расійскага ВПК. Памятаеце, мы з вами неяк размаўлялі раней, што нават тыя кошты, якія былі яшчэ там колькі часу таму, часам яны не задавальнялі расійскіх замоўцаў, і аплаты не было там, ці праблемы з аплатай былі і гэтак далей. Зараз, калі сабекошт яшчэ больш вырасце з-за вот гэтых ўсіх праблемаў, гэта як будзе падавацца? Ну, ва ўсім свеце усе кошты выраслі, таму у нас выраслі, і как бы пытанняў не ўзнікне. Ці наадварот яшчэ больш паглыбіць гэтую праблему неаплаты, там, ці там адмовы ад заказаў, ці яшчэ што-небудзь? Ну, тут ёсць два фактары. Першы фактар – гэта тое, што Расія будзе получаць больш грошай за нафту зараз. Мы не ведаем, колькі гэта працягнецца. Гэта можа паспрыяць таму, што Расія можа пакупаць больш у Беларусі тавараў, але не спажывецкіх, а военно-прамысловых тавараў. І тады, мабыць, Расія будзе пагадзіцца плаціць больш высокія кошты. Але з іншага боку,
так як мы ведаем, што ўжо Расія адмовілася плаціць тыя кошты, якія былі, напрыклад, у 25-м годзе ці ў 24-м годзе і прося іх знізіць на 10% ці на 15%, тут таксама могуць быць праблемы, і гэта ўсё будзе адбывацца на гаманцах Лукашэнкі напрамую, таму што ён будзе зарабляць менш, але ён будзе вымушаны працаваць далей. Таму што у яго няма іншага выхаду, таму што ўжо ёсць прадпрыемствы, яны мадэрнізаваны і перафармаваны пад тое, каб производіць нешта для расійскага ВПК, і каб гэта спыніць і змяніць напрамак прамысловасці, патрэбны зноў грошы, але недзе іх взяць. На гаманцах Лукашэнкі і сям'і ці на гаманцах беларусаў, якім, скажем, абрэжуць заробкі там ці яшчэ што-небудзь? Ой, ведаеце, тут вельмі цікавае пытанне, таму што з аднаго боку так заўсёды гэта адбываецца на гаманцах беларусаў, якім зніважаюць заробкі, але зараз, і гэта ўжо працягваецца доўгі час, вельмі дрэнная сітуацыя на рынке труда, і мы бачым, што власці пытаюцца шукаць латэнтных туніяцаў, якія вроде працуюць, але дрэнна працуюць і гэтак далей, і таму тура будзе хутка створаная. Гэта сведчыць аб тым, што ўсё ж гэтая праблема, яна вельмі громка гучыць сярод кабінетаў чыноўнікаў. Яны разумеюць, што гэта вельмі дрэнна для прамысловасці, што яны не могуць нарашваць прамысловасць, таму што некаму працаваць наўпрост. І тут вялікая рызыка, калі яны будуць зніжаць яшчэ заробкі, людзі проста не будуць працаваць за гэтыя заробкі ніжэйшыя. Але таксама тут ёсць шмат фактараў. Калі мы гаворым пра нейкія прадпрыемствы ў рэгіёне, дзе толькі гэтае прадпрыемства і людзям недзе працаваць, тым больш яны душаць гэты частны прыватны бізнес ўжо не першы год. Таму тут можа хто і застанецца. Таму тут шмат фактараў, нельзя казаць, што будзе толькі на гаманцах Лукашэнкі і яго сям'і ці на беларусах адбывацца. Я думаю, паўплываць будзе на ўсіх гэтая сітуацыя. І вось тут мы, можа быць, вернемся на некалькі дзён назад, калі Лукашенко выступаў на адкрыцці нейкай там паліклінікі ў Мінску, і па сваёй звычцы не мог ён прайсці міма так званых збеглых, якія, па яго словах, тысячамі просяцца назад, таму што, паколькі ў паліклініцы быў, то найперш звярнуўся да тэмы лекараў, таму што тут-то яны былі спецыялісты высокага класа на добрых пасадах і заробках, а там у Польшчы яны прабіркі мыюць, і таму яны вот зараз імкнуцца ўсе вярнуцца. Правда, так вот хітра паглядзеў на тых вот жанчын і кажа: тут-то ўсе месцы ўжо занятыя, нема іх куды прыстроіць. Для чаго вот это вот размовы ўсе? Гэта просто размовы, нейкі цырк, таму што... калі ўлічыць таго, што вот, як вы сказалі, недабхоп ўсё ж такі працоўных рук ёсць і ва ўсіх сферах вытворчасці, абслугоўвання і гэтак далей. Можа быць, ён рыхтуе глебу да таго, каб зняць вось гэтыя абмежаванні і запросить таки вертаться без вот этих погроз: паўзіце на коленях, просите прабачэння, адсядзіце, потым жывіце, а как бы вот, працаваць няма куды, давайте. Але няма дуракоў, хто пойдзе адсядзіць і прыйдзе. Не, тут іншая справа, няма грошай у бюджэце. Гэта ж усё бюджэтнікі, медычная сфера. І ім нужно, і ты павінен плаціць ім заробкі. Гэта ўсё такі вялікі цырк на дзяржаўнае тэлебачанне, таму што калі б так было, калі б тысячы людзей, медыкаў прасіліся назад, а Лукашэнкі такі не буду прынимаць іх, чаму яны тогда адмовілі студэнтам вучыцца платна ў медычным вузе? У платнікаў няма размеркавання, так?
Так, таму што яны вучацца, а потым з'язджаюць. Яны не прабіркі моюць. Яны зарабляюць грошы і вельмі добрыя грошы у параўнанні з беларускімі заробкамі медыку. Ты врач, ці ты медсестра, ці нехта яшчэ. У медычнай сферы ва ўсіх краінах еўразвязу зарабляюць вельмі добрыя грошы. Так, ты павінен ведаць язык, ты мову гэтай краіны, ты павінен здаць на страфікацыю, то есть пацвердзіць свой дыплом. Але для лекароў і ты, хто працуе зараз у медычнай сферы, гэта не праблема, таму што у них ёсць практыка, яны працуюць у гэтым, яны могуць гэта зрабіць і зарабляць нармальныя грошы у параўнанні з Беларусю. Таму то, што гаворыць Лукашенко, гэта нейкая чуш, і прытым не першая. Ён уже шмат чаго казаў, але гэта не мае ніякай падставы. Просто Джон піша: мне мужики в электрычке рассказывали, что зарплаты порезали, простые работяги говорят. Вось так, да. Гэта тое, аб чым я гавару, калі мы гаворым пра нейкія рэгіёны і ўлады ведаюць, што людзі прост больш некуды ісці. Тады так, у них ёсць улада ў сваіх руках, і яны могуць рабіць, што яны захацяць. Не могу, просто Джек, я не ведаю, просто с кличниками вялікімі піша і патрабуе, ці просіць: Змитер, про бакс пусть расскажет, про бакс давай. Алиса, что там с баксом? То же самое, что и с российским рублем. Вернее, с белорусским рублем адбываецца то же самое, что и с российским рублем. Я сёння таксама зрабіла 2 скриншота, графік змянення курса российского рубля и белорусского рубля, і яны ідэнтычныя. Абсолютно. Гэта вельмі цікава, таму што так как мы гандлюем з Расіяй, і на нас паўплывае больш тое, што адбываецца з расійскім рублём, а не тое, што адбываецца з далярам у свеце і на рынках. Але гэта я думаю, што будзе адбывацца далей, напрыклад, калі зараз Амерыка пачне пакупаць калійныя ўгнаенні ў Беларусі, напрыклад. Вось зняты санкцыі. Таксама Белінвестбанк можа правадзіць нейкія транзакцыі, усялякія транзакцыі ў валюце, у далярах. Гэта азначае, што не толькі выручка будзе ў нас валютная, але гэта азначае, што тыя юрыдычныя асобы, якія абслугоўваюцца праз гэты банк, яны таксама могуць нешта купляць за даляры. І гэта рост попыту на даляры ўнутры краіны. Але нашы фізычныя асобы, яны не маюць столькі даляраў на руках, каб так, яны зараз пакрываюць гэты попыт з боку юрыдычных асоб на даляр. Але калі ён будзе расці, тады вялікае пытанне, што будзе адбывацца ў Беларусі. Таму тое, што будуць расці грошы, гэта будзе кошты на ўсе імпартныя тавары, гэта будзе паўплываць на вонкавы гандаль, і у нас зараз па таварам там больш за 1 мільярд беларускіх рублёў атрыцательнае сальда, мінусовае. І таму гэта ўсё будзе паўплываць на тое, што будзе адбывацца з доларам. Чым больш будзе попыт на долар унутры краіны, тым больш рызыка таго, што ён будзе расці. Я хотел бы на завершении частки экономичной нашей звярнуцца до дадзеных Белстата. Порадовали днями. Сказали, что белорусы пачалі меньш грошай выдаткоўваць на ежу. І тут у мяне пытанне ўсё ж таки, у Беларусі патаннелі прадукты харчавання, і зараз меней трэба выдаткоўваць. Беларусы селі на дыету, там на здаровы лад жыцця, і што адбываецца? Ці гэта казкі ад Белстата? Мне кажется, што гэта нейкія казкі, таму што кошты
точно не патаннелі, а наадварот, усё стало даражэй, і яны зараз робяць не так, што яны павышаюць кошт, напрыклад, прадавалі літр малака, і літр малака стаў каштаваць даўжэй, яны прадаюць зараз 900 мл ці 800 мл малака за тыя ж грошы. І так па ўсім таварам. І мы бачым па афіцыйнай статыстыкі, першы квартал гэтага года у параўнанні з першым кварталам прошлага года рост коштаў на 8,5%. Па харчовых таварах яшчэ болей. Таму нічога не стала танней, але яшчэ пытанне ёсць у тым, наколькі менш сталі беларусы траціць на ежу. Было 39% ад усіх расходаў, зараз 38,5%, але гэта вельмі велізарная сума у параўнанні з іншымі краінамі. У Польшы, напрыклад, 18-19%, у Аўстрыі 11% людзі трацяць на ежу, у Германіі менш за 10%. Вось гэта прыклад, вельмі добры прыклад. Але ў Беларусі 39%, гэта практычна палова усяго заробка ідзе на ежу. Гэта вельмі дрэнны паказчык. Ну і давайте, па-першае, я хацеў бы звярнуць увагу наших гледачоў і слухачоў, дакладней, ці звярнулі вы увагу. Мне падаецца, што Аліса не толькі упершыню у студыі Еўрарадыё знаходіцца, жыўцом маецца на ўвазе, але і упершыню вядзе свой эфір на беларускай мове. Не упершыню. Апошні эфір 2 тыдні таму быў таксама на беларускай мове. Ага. Вот. Ясно. Хорошо. Упершыню онлайн на беларускай мове. Гэта такая аура Еўрарадыё на вас так уплывае? Беларусізацыяй займаецца? Не, я натхнялась апошні раз. У Паўла Свердлова был эфир с кім-то, і яны гаварылі, надо спрабаваць размаўляць на беларускай мове. Вось, спрабую. Прабачце за памылкі, але спрабую. А я вам скажу, не так ужо і шмат у вас памылак было. Некалькі там я зацапіў вухам, і то, калі ставіць на мэту прыслухоўвацца. А так цалкам нармальна. Але спадарыня Аліса, як я на самом пачатку сказаў, ідзе на гэтыя выбары, бярэ ўдзел у выбарчай кампаніі, балатуецца ад еўрапейскага выбару, так? Спіс еўрапейскі выбар, і тут нават, ладно, да гэтага мы пазней, скажыце мне, вы фактычна міністарка эканомікі у кабінеце, плюс вы займаецеся, працуеце, эканамістка там і ўсё астатняе. Навошта вам гэтая коордынацыйная рада? Вам няма чым заняцца? Я адкажу. Па-першае, гэта нармальная палітычная практыка дэмакратычных краінаў, калі парламентарыі з'яўляюцца міністрамі. Па-другое, у мяне ёсць мэты конкретные у координацыйнай радзе. Я распрацоўваю полный пакет эканамічных рэформаў. Эканамічныя рэформы не могуць адбывацца без прававой базы. Координацыйная рада з'яўляецца заканадаўчым органам. І вось моя мэта у першую чаргу, канешне, гэта рашэнні, якія будуць дапамагаць беларусаў сёння паляпшаць іх жыццё. Гэта і прыклад моя школа, я буду пашыраць праграму, таксама рабіць, каб і мужчыны мелі магчымасць там вучыцца і больш курсаў дадаваць туды, але яшчэ і прасоўваць эканамічныя рэформы, і каб у рамках координацыйнай рады быў распрацаваны пакет законапраектаў пад гэтыя рэформы, каб гэта была такая поўная праца, якую можна ўжо рэалізоўваць. Але, як мне падаецца, вы як ўсё ж таки прадстаўніца кабінета у межах сваіх кампетэнцый можаце падрыхтаваць усе гэтыя праекты рэформаў і вось прапаноўваць як міністарка прапановвае, кабінет прапаноўвае, для чаго тут координацыйная рада?
Слухайте, ну Мы ж пока не ў Беларусі, дзе праз парламент трэба правесці вот ўсё гэта працэдурна. На чым мы не ў Беларусі? Гэта наша практыка, мы вучымся быць дэмакратычнай краінай, выбудоўваць дэмакратычныя інстытуты. І перш за ўсё Координацыйная рада гэта унікальная магчымасць для беларусаў выбраць свайго кандыдата. Гэта прадстаўнічы орган. І калі за мяне прагаласуюць людзі, за мяне, за наш спіс, гэта таксама адказнасць перад беларусамі. Напрыклад, зараз я как міністрка я павінна справаздачыцца перад Координацыйнай радай. Але калі я іду ў Координацыйную раду, я справаздачусь перад беларусамі. І для мяне важна, каб я прасоўвала рашэнні, якія паляпшаюць жыццё беларусаў праз Координацыйную раду, каб я могла паўплываць на жыццё беларусаў. Тым больш у нас такая крутая каманда. У нас усяго 17 чалавек, але кожны з нас эксперт. Мы з розных краін. Шмат хто дапамагае беларусам у легалізацыі, ёсць юрысты ў камандзе. І гэта вельмі цудоўная справа, калі мы будзем працаваць разам у камандзе і дасягнуць нашых мэтаў. Папярэднікаў вашых, я спадзяюся, што вы пройдзеце, таму кажу вашых, але вот, скажем, спіс еўрапейскі выбар, які ёсць зараз у Координацыйнай радзе трэцяе склікання, называюць праофісным. Слухайте, ну мы менш праофісны, чым, напрыклад, наступ, які быў моладзевы, таму што у іх ёсць Маргарыта, якая працуе ў офісе. Мы больш тады кабінетны, але я б так не гаварыла, таму што у нас шмат хто працуе і ў народных пасольствах, і проста як незалежны эксперт. І тут не трэба рабіць акцэнт на тым, што дзесьці мы працуем. Так, у нас ёсць вельмі вялізны блок у праграме, гэта сацыяльны блок. І таму у нас ёсць і прадстаўнікі кабінета па сацыяльнай палітыкі і намеснікі па сацыяльнай палітыкі і гэтак далей. Але яны робяць сваю справу. Не толькі ў рамках кабінета, але і ў рамках таго, што яны робяць па-за межамі кабінета. У сваім жыцці, у сваёй працы, у сваёй актывісцкай дзейнасці таксама, у палітычнай дзейнасці. І гэта вельмі добра, калі мы аб'яднаемся, складаем разам свае сілы і працуем над агульнай мэтай. Вы сказали такую фразу, что праз Координацыйную раду можна шмат чаго зрабіць, шмат чаго цікавага, добрага, карыснага. Шмат хто перакананы, што Координацыйная рада гэта как бы нічога не можа вырашыць, нічога дамагчыся, увогуле как бы непатрэбная нейкая такая інфраструктура. І калі вось браць на прыкладу того ж самого спісу фракцыі еўрапейскі выбор от у Координацыйнай радзе трэцяга склікання. Яна можа стаць для вас прыкладам. Вот паглядзіце, нашыя папярэднікі стока ўсяго нарабілі, ай-яй-яй, вот не ўмяшчаецца у нашыя нават эфіры, каб расказаць усю карысць. Ці ўсё ж таки не? Вот слухайте, ну, па-першае, я не магу у поўную моц гаварыць пра фракцыю, таму што я там не працавала і не ведаю... Вот вы акурат такі, як знешні назіральнік. Як знешні назіральнік, я магу адказаць, што на міжнародным узроўні было зроблена шмат чаго. І лідарам фракцыі Александрай Мамаевай, якая працуе таксама ў фракцыі, і Паўлам Мар'еўскім. І гэта вялікая праца, але, на жаль, якую вельмі цяжка пабачыць, таму што яе нельзя памацаць рукамі, таму што, напрыклад, калі ты ідзеш па кабінетам еўрапейскіх чыноўнікаў, ніхто не ведае, што ты прайшоў за 3 дня, напрыклад, 30 кабінетаў і размаўляў там з 50 чыноўнікамі. Ніхто гэта не ведае, таму што няма результата. Ну да, все ж чакаюць, а як гэта на маё асабістае жыццё паўплывала? Але гэта не так насамрэч, таму што калі ты праходзіш 50-ы, 60-ы кабінет чыноўнікаў, яны разумеюць, што патрэбна Беларусі. Так, гэта робіцца не хутка. Еўразвяз гэта вялікая бюрократычная машына. І таму там робіцца ўсё вельмі
медленно, вельмі складана, але гэта праца вельмі важная, таму што сёння, дзякуючы таму, што ёсць дэлегацыя ў ПАРЭ, дзякуючы таму, што Координацыйная рада працуе, кожная фракцыя на сваім узроўні з чыноўнікамі, з власцямі, з уладамі розных краін, дзе яны знаходзяцца, пра Беларусь ведаюць, што адбываецца ў Беларусі, ведаюць, што Беларусі неабходна падтрымка, і Еўразвяз падтрымлівае Беларусь. Гэта ўсё дзякуючы таксама Координацыйнай радзе і ўсім фракцыям, якія там ёсць. І гэта вельмі важна. Так, гэта складана адчуваць простым беларусам, але зараз той спіс, які ідзе, еўрапейскія выбары, наша каманда, кожны з нас можа казаць свае прыклады і добрыя кейсы, паспяховыя кейсы, якія змянілі жыццё беларусаў ўжо сёння, ці за мяжой, ці ўнутры краіны. Напрыклад, моя школа, дзе вучацца беларускі. Больш за 40 вучаніц знаходзяцца ўнутры краіны, у Беларусі. У мяне когда-нибудь дойдуць руки, каб я апублікавала усе отзывы, отклікі пра маю школу, як гэта паўплывае на жыццё простых жанчын, якія знаходзяцца ў Беларусі, якія не маглі знайсці працу для сябе. Таксама для маладых студэнтак, якія не маглі, вельмі цяжка было вучыцца, але праз дадатковыя веды, як працаваць са штучным інтэлектам, яны маюць магчымасць працаваць онлайн, быць фінансава незалежнымі, паляпшаць і делать лягчэй, рабіць лягчэй сваю працу, вучобу і гэтак далей. І выкарыстоўваць штучны інтэлект у паўсядневным жыцці і паляпшаць сваё жыццё. Гэта справа, якая дае наступства для беларусаў ўжо сёння і паляпшае іх жыццё. І таксама мы можам узяць кожнага з нашага спіса. У кожнага з нас ёсць паспяховыя кейсы, гэта і кейсы легалізацыі, і рэлакацыі беларусаў, і гэтак далей. Гэта вельмі важныя справы. Ну что ж, на сёння мы развітваемся с спадарыняй Алісай, але мы будем працягваць сачыць за яе як палітычнай дзейнасцю на выбарах у Координацыйную раду і за ўсім спісам еўрапейскі выбар, ну і не толькі за ім. Чакаем ці спадарыню Алісу, ці кагосьці іншага ад гэтага спісу на дэбатах, якія арганізоўвае Еўрарада. Ну а як экспертку па эканамічных і не толькі пытаннях мы спадарыню Алісу па-ранейшаму чакаем кожныя 2 тыдні. Дзякую вялікі, спадарыня Аліса, да сустрэчы, жыве Беларусь. Дзякую вам, да сустрэчы, жыве вечна.